Добрый день! Сёння 7 красавіка і мы выходзім з новым аглядам навінаў за тыдзень. Пахаладанне і снег прыйшлі на гэтым тыдні ў наш рэгіён і ва ўсю краіну. У горадскім раёне ўсю ноч шукалі зніклых дзяцей. Забойства аршанца раскрылі праз 26 гадоў. Гэтыя ды іншыя навіны ў сённяшнім выпуску. Яшчэ ў 1998 годзе ў адной з рэкаў Сененскага раёну было знойдзена цела аршанца. Міліцыя яшчэ тады высветліла, што мужчына займаўся перавозкай наркотыкаў з Расіі, але забойцаў тады так і не знайшлі. Аднак цяпер сталі вядомыя новыя абставіны таго забойства. Наркакур'ер нешта не падзяліў з 4 іншымі мужчынамі. Як мяркуюць сілавікі, змоўнікі не падзялілі грошы. Кампанія запрасіла наркагандляра на раку для пікніка, дзе ўсе паспрабавалі яшчэ раз дамовіцца. Але гэта зноў не атрымалася. У выніку кур'ера застрэлілі, прывязалі да ягоных ног грузы і скінулі ў неназваную раку. Толькі сёлета, праз 26 гадоў пасля злачынства, удалося знайсці забойцаў. З 4 саўдзельнікаў 2 памерлі. Іншых 2 затрымалі ў Оршы на гэтым тыдні. У самым канцы мінулага тыдня тэмпература па Аршаншчыне біла рэкорды вышыні. Больш за 23 градусы, найвышэйшы паказнік з 1990 году для красавіка ў Беларусі. У сувязі з вялікай сухасцю 2 красавіка па ўсёй краіне ўвялі абмежаванне на наведванне лясоў. Больш за тое, відавочна праз сухую траву і вялікую тэмпературу ў рэгіёне адбыліся некалькі пажараў. У прыватнасці, ў горадскім раёне людзі не пракантралявалі вогнішча. Вагонь перакінуўся на дачны домік і знішчыў яго. А 2 красавіка каля панізоўя згарэла пляцоўка для гульняў у пейнтбол. Гэты пажар таксама адбыўся праўдападобна праз сухую траву. Аднак 4 красавіка надвор'е змянілася рэзка. З рэкордных градусаў тэмпература ўпала да мінусу, а раніцай аршанцы пабачылі снег у горадзе. І пасля рэзкага падзення тэмпература будзе падымацца вельмі марудна. Сіноптыкі на працягу тыдня абяцалі мокры снег і іншыя ападкі. І толькі пад самы канец тыдня надвор'е вернецца да больш-менш камфортнага. Затое, дзякуючы рэзкаму пахаладанню і з'яўленню ападкаў, лясы зноў адкрытыя для наведванняў. Гісторыя з прыгодамі адбылася ў суседнім горадскім раёне. У вёсцы Мацюты 31 сакавіка 2 дзяцей пайшлі пагуляць каля 16 гадзін і дадому не вярталіся. У выніку іхныя апекуны каля 21 гадзіны звярнуліся ў міліцыю. Зніклыя 14гадовая Ганна і 11гадовы Кірыл былі прыёмнымі дзецьмі. Маці Ганны пазбавілі бацькоўскіх правоў з-за алкаголю. Дзяўчынка пражыла ў новай сям'і менш за месяц. Кірыл жыў у гэтай сям'і ўжо некалькі гадоў. Дзяцей шукалі ўсю ноч. Апошняе месца знаходжання было зафіксавана пад горкамі, адкуль было тэлефанаванне ад Ганны. Дзяцей у першы дзень пошукаў так і не знайшлі. Становішча пагаршалася яшчэ і тым, што Кірыл мае праблемы са здароўем. Знайшлі дзяцей толькі на наступны дзень, 1 красавіка. Аказалася, дзяўчынка хацела пабачыцца з роднай маці, якая жыла ў вёсцы Нікуліна. Да ночы дзеці дайшлі да Нікуліна, але не пайшлі адразу да маці, а вырашылі заначаваць у чужой адрыне, дзе зрабілі ляжанкі з сена. Раніцай яны выйшлі да патрэбнага дому, але прабылі там толькі каля гадзіны. Потым дзяцей забралі да прыёмнай сям'і. Яшчэ на мінулым тыдні пара буслоў пасялілася ў вёсцы Стаўры пад Воршай. Бусел – птушка, якая даўно жыве побач з чалавекам і мала яго баіцца. Таму паназіраць за імі аказалася вельмі проста. Яшчэ больш арыгінальныя здымкі атрымаліся ў Шклове. Тут у горад забег заяц. На відэа бачны момант, калі лясны звер спужаўся аўтамабіляў і ў паніцы, уцякаючы ад іх, выбег на дарогу. На гэтым у нас сёння ўсё. Просім вас паставіць гэтаму відэа падабайку, напісаць каментар, а таксама падпісацца на канал Оршэу. Гэта дапамагае нам даносіць незалежную інфармацыю да жыхароў нашага рэгіёну. Да сустрэчы!